Пахвалёны Езус Христос, дарагія сябры. У эфіры тэлеперадача «Радасці Евангелля». З вами я, д'якан Марцін Лудзіч, д'якан парафіі Узвіжання Святого Крыжа у Лідзе. Дарагія сябры, Христос уваскрос. Мы перажываем трэцюю велікодную нядзелю. На гэтую нядзелю Святы Касцёл Божы падае наступны тэкст для разважання. Пачытаем разам. Вось двое вучняў Езуса ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо трэці дзень, як гэта сталася. Але некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім, і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І, пачуўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем. І знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелле пачынаецца з руху. Мы бачым двое вучняў, якія ідуць з Єрусалема ў вёску Эмаус, і гэта не проста шпацыр. Гэта уцёкі гэтых вучняў. Яны ўцякаюць ад месца свайго самага вялікага расчаравання. У Єрусалеме засталіся іх разбітыя надзеі, пустая грабніца і таксама страх. Кожны з нас, напэўна, быў у такім Эмаусе. Гэта той стан, калі хочацца ўсё кінуць, сысці, забыцца, таму што нічога не атрымалася. Калі здаецца, што цемра перамагае, а малітвы застаюцца без адказу. Аднак, калі мы бачым вось гэтае падарожжа, да іх далучаецца спадарожнік. Яны гэтага спадарожніка не спазнаюць. Чаму? Нам піша евангеліст Лука: «Вочы іх былі стрыманыя, іх вочы былі затуманеныя горам». Калі мы засяроджваем сваю ўвагу на болю, мы не бачым нікога вакол сябе, нават Бога не бачым. Аднак заўважце, які цікавы факт тут адбываецца. Вучні прамаўляюць фразу, якая кожнаму з нас вельмі балюча знакомая: «А мы спадзяваліся». Мы можам таксама казаць: «А мы спадзяваліся, што гэтая хвароба адступіць, мы спадзяваліся, што гэты шлюб будзе вечным, трывалым, а мы спадзяваліся, што дзеці будуць шчаслівыя, а мы спадзяваліся». Мы заўсёды спадзяемся. У гэтым спадзяваліся вельмі выразна падкрэсліваецца вось гэты мінулы час. Для вучняў Езус быў выдатным героем, але героем мінулага, не героем цяперашняга часу. Яны гавораць пра Бога вось у гэтым мінулым часе, стоячы побач з жывым Богам, хоць яго і не пазнаюць. Гэта важная падказка для кожнага з нас, што Бог ніколі не застаецца ў мінулым. Ён заўсёды
ідзе цяпер з намі ідзе. Езус таксама заўважым, што не пачынае з уцяшэнняў тыпу «ўсё будзе добра», ён пачынае слова, ён тлумачыць ім пісанне. Ён паказвае, што ўсё, што адбылося, нават пакуты і крыж, было не памылкай, а часткай вялікай гісторыі любові. Таксама заўважце кульмінацыйны момант. Вучні падыходзяць дадому і просяць вось гэтага спадарожніка Езуса, якога яны не пазналі, каб ён застаўся з імі, бо ўжо вечар і дзень ужо мінае. Гэта адна з самых прыгожых малітваў Бібліі, калі у нашым жыцці надыходзіць вось гэты вечар. Вечар адзіноты, вечар старасці, вечар няўпэўненасці ў чымсьці. Нам трэба проста сказаць вось гэтыя словы. Езус ніколі не навязваецца. Ён чакае, пакуль мы паклічам яго. Заўважце, што і тут ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей і чакаў проста запрашэння. Езус заўсёды чакае нашага запрашэння, заўсёды чакае нашага «так». І вось асноўны такі момант, які хочацца выдзеліць у гэтым усім, гэта момант, калі яны сядзелі за сталом. У гэтым моманце адбываецца нешта дзіўнае. Вось гэты госць, які ішоў, які быў нераспазнаны, Езус Хрыстус, займае месца гаспадара. Езус бярэ хлеб, благаслаўляе, надламвае яго, і ў гэты момант у іх адкрываюцца вочы. Яны пазналі яго не па твары, не па голасе, а па вось гэтым галоўным жэсце – ламання хлеба. Для нас гэта знак эўхарыстыі, святой імшы. Мы можам не бачыць Хрыста фізічна, аднак мы можам яго не адчуваць нават эмоцыямі, але кожны раз, калі на алтары ламаецца хлеб, ён рэальна прысутны. Ён становіцца нашым пажыткам, каб мы мелі сілы ісці далей па гэтым жыццёвым шляху. Аднак, калі падвядзем нейкі вынік, заключэнне зробім, можам задаць сабе пытанне, што робяць вучні далей? Яны стаміліся, яны прайшлі больш за 10 кіламетраў, ужо ноч, страх прайшоў ужо, але яны не могуць спаць. Яны устаюць і бегла вяртаюцца ў Єрусалім. Туды ідзе цяжка, туды ідзе страшна, але цяпер яны ідуць туды не з горам, а з місіяй. Сустрэча з гэтым уваскрослым Езусам Хрыстом заўсёды мяняе напрамак нашага жыцця. Яна ператварае нашыя уцёкі ад нейкіх праблемаў, цяжкасцяў у вяртанне. А адчай вось ад гэтых праблемаў у сведчанне веры, і гэта будуе кожнага з нас. Дарагія браты і сёстры, давайце будзем разам, як гэтыя вучні, ісці ў гэты свет, шукаць Езуса Хрыста, находзіць яго пасярод гэтых цяжкасцяў і праблем. І будзем прапаведаваць Езуса Хрыста. Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Алелюя. Дзякуй вялікі.